ёсць романтычная прыгожая версія, маўляў, БЧБ наш пайшоў з даўніх часоў, калі нашы біліся з нейкімі там чарговымі доўбнямі, якіх ніхто сюды да нас не запрашаў. Дарэчы, у гэтым вся сутнасць беларускай гісторыі, як мне падаецца. Галаўняк нам робяць няпрошаныя доўбні. Барацьба з імі нашы нацыянальныя ідэя, лёс і абавязак. Але сёння не пра гэта. Мы канал «Загляне сонца», і сёння мы пра тое, што толькі невукі лічаць бел-чырвона-белы сцяг фашысцкім. Легенда. Нейкі рыцар быў паранены ў галаву, закруціў яе белай тканінай. Туды дадалася чырвань крыві. Чалавек пасля ўзяў гэтую тканіну і нібыта як са сцягам пайшоў на ворага. Так і перамаглі. Гэта класна, але ёсць гістарычныя наратывы. Сцяг і герб заўсёды ідуць побач. У большасці выпадкаў. Нашым гербам была срэбраная пагоня на чырвоным шчыце. Адсюль і сцяг. Чырвонае палотнішча з вышытым на ім срэбраным ці белым рыцарам. Зразумела, у часы ВКЛ са стандартызацыі было не вельмі, але яшчэ пад Грунвальдам у нашых заўважалі вялікі чырвоны сцяг з пагоняй, прыняты ў ВКЛ сімвал. І ён добра адрозніваўся ад сцягоў і харугвіяў ворагаў. У крыжакоў, напрыклад, меўся чорны крыж на белым фоне. На вядомай карціне «Бітва пад Оршай», это 1514 год, бачна, што у нашых вялізны чырвоны сцяг, нават без пагоні. А на копіях у вершнікаў невялічкія трохкутныя прапорцы, як вымпелы такія нібыта, белыя з чырвонымі крыжамі. У часы Рэчы Паспалітай часта ўжывалі паласатыя сцягі з чаргаваннем белага і чырвонага колераў. Скажем, 3 чырвоныя рыскі і 2 белыя. Па-рознаму камбінавалася. Яно, праўда, не заўжды карэктна перадаецца на выявах, бо гэта вельмі цікавы момант, бо тыя ж гравюры часам малявалі адныя людзі, а размалёўвалі зусім ад балды іншыя. Цікава, што падобныя сімпатыі да колераў ахоплівалі ўсе сацыяльныя слаі. Добрае сведчанне гэта партызанскія сцягі 17 стагоддзя, калі нашы атрады шышоў партызанілі супраць маскавітаў. Сцягі груповак з-пад Сушы, Горак, Барысава былі рэканструяваныя. Там тыя самыя бел-чырвона-белыя колеры. То бок, БЧБ мае пад сабой грунтоўную гістарычную базу, пра якую не маглі не ведаць ужо ў 20 стагоддзі. І вось тое 20 стагоддзе. Пагоню з нябыту выцягнуў Вацлаў Ластоўскі. Да сцягу справа дайшла, калі той самы сцяг патрэбіўся. Гэта з катэгорыі нармалёва рабі, нармалёва будзе. Справа ў тым, што расійская імперія пайшла па швах пасля лютаўскай рэвалюцыі на самым пачатку 1917 году. Кожны народ імперіі, які прэтэндаваў на самастойнасць, задумаўся пра сімволіку. Праекты сцяга прапаноўваў яшчэ ў 16 і 17 гадах Лявон Дубейкаўскі. Там спалучэнне белага, чырвонага і чамусьці сіняга. Неяк не прыжылося. Затое у Клаўдзія Душэўскага атрымалася. У першай палове 17 году ён выкаціў некалькі драфтаў нацыянальнага сцяга. І адзін з іх быў прыняты, а менавіта бел-чырвона-белы. Ён спадабаўся, што вельмі важна вайскоўцам, якія былі раскіданы ад Балтыкі да Каўказу і служылі яшчэ ў царскай арміі. Чувакі, носячы расійскія мундзіры, пачалі чапляць сябе сцяжкі ды БЧБ ленты на пагоны, на кішэнь, на рукаў і гэтак далей. Вельмі хутка сцяг ужо стаў нацыянальнай адзнакай. Людзі адно аднаго па ім сапраўды пазнавалі. Усебеларускі з'езд, Мінск, канец 1917 году. Бальшавіцкі камісар Рэзаўскі выходзіў на сцэну і заклікае зняць нацыяналістычную анучу. Гэта ён меў на ўвазе БЧБ. Дзядзьку, кажуць, ледзьве не ўгандошылі. У выніку проста вынеслі з залі і выкінулі нахер, каб не азмрочваць паседжанне крывёю. Далей было абвяшчэнне БНР. Фармальна БЧБ быў зацверджаны як беларускі дзяржаўны сцяг 8 траўня 1918 году. Некалькі словаў пра стваральніка сцяга. Душэўскі з глыбокага, з мясцовай не супербагатай, але патрыятычнай шляхты. Сярод продкаў паўстанцы 1863 году. Беларусы польскай культуры, так тады казалі. Усё вырашыў выпадак. Душэўскаму трапіў выпуск нашай Нівы, нейкі рандомны. Клаўдзій нейкім чынам пасля гэтага апынуўся ў рэдакцыі гэтага выдання. Завязалася размова, і то, як чалавек зноў ж такі польскай культуры ляпнуў, маўляў, беларуская гісторыя, лол, кек, не смяшыце. І тут аднекуль
З памяшкання рэдакцыі вылецеў лысы чувак з крыкамі: «Як гэта мы не маем гісторыі? Ты тут мне не барагось!» Не, гэта не быў Зянон Пазняк, гэта быў Вацлаў Ластоўскі. Той акурат у той самы час пісаў кароткую гісторыю Беларусі. Пасля было знаёмства з братамі Луцкевічамі. У нас, дарэчы, ёсць адмысловы выпуск пра іх, калі ласка, паглядзіце яго і упадабайце. Я хутка зразумеў, што я не паляк, і адразу далучыўся да руху беларускага абуджэння, узгадаў пасля Душэўскі. Чэл был сапраўднай знаходкай, адукаваны і працавіты, інжынер, геолог, архітэктар, дызайнер, філантроп, плейбой, ну, карацей, вось так вось было. Клаўдзій пасля узгадываў, маўляў, беларусы лічылі нейкі час сваім сцягам такі самы, як быў у часы ВКЛ, то бок пагоню на чырвоным фоне. Але праблемка, літоўцы таксама лічылі гэты сцяг сваім. Таму Душэўскі і распрацаваў БЧБ. У БНР ён быў яшчэ і дыпламатам, шмат чаго рабіў. У 1920-х асеў у Коўні. Там яны з Вацлавам Ластоўскім шмат чаго зрабілі карыснага. Калі вялікая колькасць міністраў і айцоў БНР ледзьве зводзілі канцы з канцамі ў эміграцыі, дык Душэўскі не, бо лічыўся паспяховым архітэктарам. У Коўні да халеры будынкаў, зробленых па яго праектах, і яны захаваліся да гэтага часу. Дарэчы, мы былі там не так даўно, працавалі для праекту «Жыццё Маліна», таму вельмі раю паглядзець вам нашу размову з літоўскім гісторыкам Русісам Каментавічусам. Падпісацца на той і на гэты каналы, ну і памятаць пра сваю бяспеку. Самы яскравы прыклад нацыянальнага прыніжэння Беларусі. У яе сталіцы, горадзе Мінску, да гэтага часу існуюць вуліцы імя Карла Ландера і Вільгельма Кнорена. Абодва этнічныя латышы. Абодва апынуліся ў Беларусі праз заходні фронт Першай сусветнай вайны. Абодва адмоўна ставіліся да ідэі беларускай дзяржаўнасці. Зразумела, у нас больш любяць савецкае, а значыць, не прымаюць нацыянальнае, і агулам можна спрачацца пра гэта супер-супер доўга. Але глобальна гаворка пра крызіс гуманітарнай адукацыі і немагчымасці атрымаць яе без ідэалагічнага дадатку. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт прапануе вырашэнне праблем. У Вільні абвясцілі запуск новага накірунку падрыхтоўкі студэнтаў. Ідзе набор на бакалаўрскую праграму па гісторыі з тэрмінам навучання 4 гады. Першыя 2 курсы – асноўная мова беларуская, пасля пачынае дамінаваць ангельская. Праграма прадугледжвае шырокае міжнароднае супрацоўніцтва, напрыклад, сумесныя курсы з універсітэтамі-партнёрамі, праз якія студэнты маюць магчымасць выязджаць на вучобу па праграмах Erasmus і OCUN у еўрапейскія універсітэты і Барт-каледж, што знаходзіцца ў ЗША. Вучыце гісторыю, веды маюць уласцівасць забяспечваць годнасць. Пасля 1940-го Душэўскага арыштавалі, прычым па даносу іншага былога дзеяча БНР, які быў агентам аж на з 1918 году. Пашчасціла, што ў 1941 годзе прыйшлі немцы. Тыя нават прапаноўвалі Душэўскаму пасаду намесніка бургамістра Мінску, але чалавек адмовіўся. Больш за тое, хаваў у сябе габрэяў. Яго і жонку немцы пасля адправілі ў канцлагер у Правянішках, гэта Літва. Выйсці дапамагло толькі заступніцтва высокіх сяброў. Пасля 1945-го пры саветах арыштоўвалі Душэўскага яшчэ двойчы. На другі раз, канкрэтна так, далі 25 гадоў, а чалавеку было ўжо 60. Здрада радзіме – стандартнае абвінавачванне. На зоне яго называлі айцец Клаўдзій, бо, відаць, быў падобны на ксяндза ці там бацюшку. Выпусцілі ў 1955 годзе. Добра, але здароўе ўжо было ніякае. Таму чалавек памёр у 1959 годзе і пахаваны ў Коўні. Там і сёння можна наведаць яго магілу. У БСР, зразумела, ніхто не напружваўся з пытаннем сцягу. А вось у заходняй Беларусі і на Віленшчыне пад палякамі далей працавалі беларускія арганізацыі. І там гісторыя і тэма папулярызацыі сцяга працягвалася. У розных тэатральных, там спартовых гуртках, у таварыстве беларускай школы, на ўсіх тусах беларусы стараліся вывешваць БЧБ. Польская дзяржава на той час бачыла небяспеку ў развіцці беларускага нацыянальнага руху, таму сцягі часта канфіскоўвалі. У нейкім сэнсе гэта нагадвала часы развітога лукашызма, калі дома ці на офісе партыі сцяг, ок. А вось ужо на вуліцы зусім не ок. Атрымаеш люлей, як у перыяд з 2000-х, 2010-х, напрыклад. Что не так шарфик? Я каждый день хожу по городу, и что? Мероприятия только в парке проводятся, здесь вы уже не можете. Так я ж не митингую, я иду кушать.
Тут цікава, што пракамуністычная частка беларускага руху, якая дзейнічала на тэрыторыі Польшы, атрымала разнарадку змагацца ў тым ліку з БЧБ. Таму адзін з першых выпадкаў чорнага піару – гэта карыкатура з беларускамоўнага прапагандысцкага часопісу «Асва» 1934 года. За столом бухаюць беларускія дзеячы, а сцяг насаджаны на вялізны такі відэліс. Нездара такая ў стылі сучаснай мінскай праўды. Але прыкольна, што, напрыклад, малады Максім Танк, будучы народны паэт БСР і лаўрэат сталінскай і ленінскай прэміяў, старшыня Верхоўнага Савету БСР у 1930 годзе напісаў: «Глядзіце ў будучыню смела, настаў доўгачаканы час. Пад сцягам бел-чырвона-белым чакае перамога нас». Ужо ў пасляваенных выданнях гэтыя радкі былі папраўлены, але аўтэнтычны варыянт захаваўся. Вялікія вітанні ад нашага гістарычнага рэдактара Алеся. Ён з'яўляецца ў гэтай часткі нашага відоса, бо распачынаецца вайна і немцы. І, адпаведна, адказ прапагандыстам. Першае. Перыяд фашысцкага панавання на тэрыторыі Беларусі – гэта 3 гады. Лета 1941, лета 1944. У гісторыі сцяга, якому больш за 100 гадоў, а калі шырэй, то пару сотня гадоў, гэта проста імгненне. Ён быў створаны задоўга да Другой сусветнай вайны і зусім не немцамі. 2. Немцам на сцяг беларусаў было проста ўсё роўна. Меліся іншыя клопаты. Ніякай незалежнасці беларусы не мелі, у адрозненні, напрыклад, ад харватаў. Таму ніякага афіцыйнага статусу гэтая сімволіка таксама не мела. Дазвол на публічнае выкарыстанне БЧБ немцы далі ўжо пад канец 1944 года, калі ўсё па сутнасці было скончана. 3. Ніводнага сведчання забойстваў, карных экспедыцыяў, фактаў генацыду пад БЧБ няма. Гэта праца спадара Марзулюка і яго каманды. Алесь назваў гэта бездапаможным пиздзежом. Мулька пра паліцаяў з БЧБ з павязкамі не зафіксавана аніяк і нідзе. Паліцаі насілі белыя павязкі з надпісам «Паліцай», або наогул без надпісу, але не сцяг. Бел-чырвона-белыя павязкі і шчыткі на форме выкарыстоўвалі беларускія фармацыі, напрыклад, СБМ, Саюз моладзі, або Наваградскі швадрон Барыса Рагулі, яшчэ некаторыя, але акурат не засведчаны ў карных акцыях. 4. Агулам нацыянальныя колеры выкарыстоўвалі для літоўцаў, латышоў, расійцаў, украінцаў, французаў, індусаў, грузінаў і нават брытанцаў, якія ваявалі на нямецкім баку. І чамусьці ніводнаму з гэтых народаў не прыходзіць у галаву праз такія факты адмаўляцца ад сваіх сцягоў, бо гэта не аргумент. 5. Шмат былых франтавікоў з ліку інтэлігенцыі на мяжы 80-х-90-х гадоў папярэдняга стагоддзя падтрымалі беларускі нацыянальны рух і вяртанне БЧБ сцяга. Гэта Васіль Быкаў, Ян Кабрыль, Алексей Карпюк і так далей. І вось ім чамусьці ніякім чынам не замінала тэма БЧБ. Як казаў Быкаў, дык паліцаі і штаны насілі. То што нам, штаны не насіць? То бок гэта не прадмет гістарычнага дыскурсу, а проста крык прапаганды разлічаны на эмоцыі. Таму давайце сябе стрымліваць. БЧБ было яшчэ адно жыццё, паралельнае, на эміграцыі. У 1945 годзе БСР стала адной з заснавальніцаў ААН. Адпаведна, дэлегацыі рэспублікі ездзілі па ўсім свеце, спачатку з чырвоным сцяжком, а пасля з 1951 з чырвона-зялёным. А вось беларусы замежжа у Канадзе, Великабрытаніі, ЗША выходзілі на мітынгі і акцыі пратэсту менавіта з БЧБ. Але, бадай, галоўнае ў гісторыі з пасляваеннымі эмігрантамі – гэта захаванне нацыянальнага сцяга і культуры і яго шанавання ў той змрочны час, які панаваў у БСР. Калі пагоню ў нейкай там гістарычнай інтэрпрэтацыі так-сяк можна было выкарыстоўваць і ў 70-е і 80-е, то БЧБ быў адназначным табу. Дзякуй Богу, настала перабудова. Олег Трусаў узгадываў, што упершыню нашы сімвалы ў поўнай сваёй аздобе былі выкарыстаны 10 кастрычніка 1988 году пры афармленні залі ў Доме кіно. Там быў зладжаны аргкамітэт па стварэнню БНФ. Вось яго цытата пра той пераломны час. Партыйныя газеты і часопісы напрыканцы 1988 і да канца 1991 вялі няспынную агітацыю па двух накірунках. Сцяг фашысцкі, а пагоня – гэта літоўскі герб і да Беларусі дачынення не мае. Савецкая прапаганда працавала ў два бакі. То бок, шмат хто насамрэч даведаўся пра той самы сцяг акурат з яе гаўна-публікацыю. І паколькі Савок уже быў у дызрэспекце, людзі ўспрымалі БЧБ як патэнцыяльна нешта крутое. У гэтым пытанні
быў вельмі важны аўтарытэт. Напрыклад, таго ж Васіля Быкова, які адназначна ўпісаўся за сцяг. Дарэчы, вось мы записываемся на тыдні, калі Васілю Быкаву спомнілася 100 гадоў. Гэта вельмі важная і значная постаць у нашай культуры. Калі вы хочаце, мы зробім адмысловы выпуск пра гэта. Урэшце, пытанне стала рубам, калі пасля паразы жнівеньскага путча 1991 году расійскія дэмакраты вярнулі сабе трыкалор. Так, на сессии Верховного Совета 19-20 жніўня 1991 на самым яго пачатку дэпутатка ад БНФ Галіна Самдзянова унесла ў залю БЧБ і замацавала паверх савецкага сцяга. Дэпутаты яго прыбралі, але пасля сцяг паўторна занёс касманаўт Уладзімір Кавалёнак. Зноў ж, гісторыя пра аўтарытэт. Той проста выйшаў да пратэстоўцаў на плошчу Леніна, узяў у кагосьці БЧБ і вярнуўся ў залю. Урэшце, 19 верасня 1991 году Верховны Савет прыняў закон пра дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь. І гэта быў БЧБ. Сімвалічна, што персанаж, пра якога мы часцяком вымушаны размаўляць у абодвух нашых праектах і «Жыццё Маліна» і «Загляне сонца», вярнуў менавіта савецкі сцяг. Бо ўсё, што было за яго ўладай, прынамсі рабілася не пад нацыянальным сцягам, а менавіта пад савецкім. І калі прыйшоў час і народ нарэшце масава даспеў да зменаў, то не было дыскусію, што выносіць з сабой на плошчы і праспекты. Вось вам і народны рэферэндум на вуліцы, які пакуль і неафіцыйна, але рэальна ў свядомасці людзей нарэшце вярнуў усё на свае месцы. Дарэчы, спадар Душ Душэўскі апісаў БЧБ так: эмблема нацыянальнай моцы, яднання і веры ў добрую будучыню. Мы канал «Загляне сонца». Давайце верыць у гэтую добрую будучыню і беларусець разам.